На жаль, яго час прыйшоў. Калі вы хочаце яму нешта сказаць, то лепей не марудзіць. Баця, сына, мне ўжо няшмат засталося. Я маю апошняе жаданне. Што заўгодна. Табе трэба адкрыцца свету. Чаго? Будь шчырым сам да сябе. Прызнайся ўжо, што ты гей. Баць, я не гей. Баця ўсё бачыць, сына. Я гэта ведаў яшчэ калі ты быў маленькім. Баць? Ды клянуся жыццём, я не гей! Які твой улюбёны фільм? Мама Мія? Баць, я да цябе з жонкай прыйшоў. Пытай яе. Я заўсёды ведала, што ты гей. Да што за лухта? Ягоныя ручонкі прям такія жаночыя-прыжаночыя. А пра астатняе я ўжо маўчу. Баць, ды не гей я! Паслухай сваіх сяброў. Конор, мы знаёмы гадоў 100. І я ўпэўнены, што ты заўсёды хацеў мне прысунуць. Ты што за херня з вамі творыцца? Конор, мы абмяркоўвалі гэта не раз. Ты ж заўсёды пра гэта кажаш. Гэтыя жарты твае. Ты пастаянна жартуеш пра прысунуць, уставіць, адпорхаць, шлыхануць. Ды проста адпярдоліць. Я разумею, што вы перажываеце вельмі кранальныя моманты, і я не хачу ўмешвацца. Але я, як доктарка са стажам, мяркую, што вы маленькі гейчык. Да божа ж ты мой! Ты не зрабіў камінаут. Таму ты і застаўся нікчэмным няўмёкай і расчараваннем усяго майго жыцця. Да я, блядь, не гей! Боже мой, ды знайдзі ты ўжо сілу ў сабе, ты што, не разумееш? Ты раніш нас усіх, бо ты адмаўляеш той просты факт, што ты гей! Я мог бы памерці шчаслівым, калі б я ведаў, што мой сын нарэшце знайшоў сам сябе. Ладно. Калі ты гэтага хочаш. Народ, я гей. Прабач, але ты ўсё адно мне не прысунеш.